Пачаўся дождж. І вось там цячэ. А вось гэтае дзіцяці хвалявалася за мяне, так? І чаго ён хваляваўся? Незразумела. Ты ж не хваляваўся? Я хваляваўся. Бягу! Дождж! Бягу, валасы назад! Раптоўны маленькі дожджык. А покуль котка баіцца дажджу, ці што ён робіць, проста назірае за ім. Вы можете подписаться на канал, поставить падабайку, написать каментар, а можете яшчэ нават подписаться на тэлеграм-канал майго кіраўніка. У мяне, калі вы не ведалі, ёсць яшчэ канал з гульнямі, покуль там адно відэа, і канал з шортсамі, малымі відэа. Вось так. Мяу-мяу. Он не понимает. Даже крутится. Я ўжо ў вёсцы, паглядзіце, тут мой брат. Шо, я кручусь, нічога іншага не круціцца. Ты што? Ты забыў, хто тут круцёлка? А тут жулік. Махляр. Што ты робіш? А, ты мяса здабыў? Вось які ты здабыч. А! Вось я, блогер, іду рабіць свой блог. А дзеля гэтага вы можете напісаць каментар. А можете не писать комментар, а просто націснуць на кнопочку «Абагуліць» і тады абагуліце гэтае змясціва сярод усіх жыхароў вашай кватэры, вашай хаты, вашага будынку, вашага роду, вашай нацыі. Вось як. Козлы сбегли! Ходим глядеть. Козлы сбегли. Козлы, навошта вы сбегли? Ён у шоку. Козлы сбегли. Гляди, куды яны пойдуць? Мы прыехалі ў вёску. Да? Козлы, яны вяртаюцца дадому. Што ён будзе рабіць з гэтай праблемаю? Мабыць, яму трэба падзяржаць дверь. Атрымаецца. Гоніць козлоў, а яны і самі вяртаюцца. Вы бачыце? У іх ёсць дзірачка. Як яны збеглі? Дайце каментар. Ну вось так. І пабег. Выплылі, так? Так. Огляд на цяпліцу. Спачатку трэба адчыніць дзверы ў цяпліцу. Вось так яны адчыняюцца і асцярожна лягаюць. Потым трэба паглядзець на мурашкаў. Глядзіце, якія мурашкі. А вось і цяпліца. Тут ёсць памідоры і усялякае вось ёсць яшчэ. Гэта, здаецца, базілік, які я перадаў бацькі. Вось так. Тут яшчэ памідоры, перчыкі, бачыце, ужо дагніваюць. Вось памідоры, перцы. Вось яны, перцы. Далей. І вось яно, смаката. Вінаград. Оу-оу-оу. Свой виноград. Смакота. Зачыні-ка дзверы, Навумчык. А вы напішыце ў каментарах, ці атрымаецца ў Навума нармалёва зачыніць дзверы, ці не. Аднаву. Вось тут у нас ёсць другі паверх, які бацька зрабіў. На другім паверсе ёсць смачныя цукерачкі ад мышоў і пацукоў. А ці ёсць у вас такія смачныя цукерачкі, напішыце ў каментарах. Мы тут така, і тут ёсць новае вакенца, глядзіце якое. Ну вы не бачыце, бо там святло. Вось. І яно зачыняецца на вунь там кнопачка. Вау, яно само вырашыла зачыніцца. Цікава, чаму? Ну, гэта такія новыя тэхналогіі. Але ведаеце што? Я валодаю пэўнымі магчымасцямі. Я можу сказаць: «Адчыніся, вакенца!» І вакенца адчыняецца, вы не бачыце. Вось яно адчыняецца, вакенца. Вось тут така у будыначку ёсць неверагодныя вясковыя тэхналогіі абароны. Вось яны, сістэма бяспекі. Што гэта? Няўжо гэта мудры кот, які не будзе рэагаваць на ўсялякае? А не, ён жорсткі драпежнік. І вось мы тутака знайшлі таямнічыя надпісы. Яны кажуць нам, што па-беларуску, калі мы бярэм афіцыйны правапіс, незразумела, для каго ён афіцыйны, але так кажуць, то пішацца шыся. Але па правілах таго ж правапісу яно чытаецца як ся. Але калі мы пішам па-нармалёваму, а не па нібыта афіцыйнаму, то мы і пішам ся. Вось такая вось навука. Смяешся, яно і там чытаецца так сама, але, ну, аднолькава чытаецца, але пішацца па-рознаму. Бо камунякі прыдумалі непатрэбныя правілы, каб выглядам наблізіць беларускую мову да маскоўскай. Вось так. Тутака стаяць дрэвы, а тутака ляжаць іхнія дзеткі, галінкі, і яны будуць гарэць, а дрэвы нічога не зможуць зрабіць, бо яны укараніліся ў гэтай глебе. Ага. Увага, я знайшоў жабу. Толькі дзе яна? Вось яна, жаба. Яна тутака. Але яна не ведае, што там адная драпежная істота ляжыць, а тут така другая драпежная істота. І яна у небяспецы, гэтая жаба. Оп! Злавіў жабу. Оп! Скокнула жаба. Таму подписывайтесь на канал и ставьте падабайкі, калі вам падабаецца. Что там у вас? Асілак гарыць? Вось так бывае ў вёсцы. Вёска, прырода, а гэта Лёва, вясковы геймер. Пакажы свой гейм. Во што ты геймерыш? Ось які ён гулец. Гуляе. Ну добра, хай гуляе. А скажы, што трэба зрабіць маім падпісантам і гледачам? Поставить падабайку і лайк. На велосипеде уже 20 лет не ездил. А то и больше. Электрычная рыга. Обалдеть. Так и скорость держит. Вось так і уехаў бацька. Больш яго ніхто не бачыў. С лестницы полетишь, забьешь. Мяне атакавалі. Кого-то привести. Мяне атакавалі, ты бачыў? Камера не здымала. Если сам забьешься, то. А хто там едзе? Хто гэта там едзе? Навум? Навум едзе, вы паглядзіце. На чым ён едзе? На электрычнай рыгі? Приехали делать, а там, На кажется, рызе? в кожухах дымоход этот. И надо его раскрутить. Как раз. Надо туда не так. Чем? Что, газ просто крутить? Ну просто газ крутишь. Газани. Да, и она. Не, так ты сейчас можешь крутить. Газани. Ну и Вот, все, он включил. тормозить вот это, да? Да, только газ отпусти. Ногами. Тормози. Если жестко сильно затормозить, то может залезть. Я перед этим откусил болтик. На повороте смотри. Баіцца. Не газуе. Я тоже боялся сначала. А я нет, я газану. Круто. Да. Круто вообще. Обалдеть. Даже лучше, чем в детстве. Ну и звука меньше, да? Ну, вообще супер. Вот, ну, блин, настолько респекта много, что я прям в восторге. Слова теряются в организме. Гэта ачысткія тэхналогіі. Да. Нідзе больш такога няма. Технология то, что надо. А главное, что сам вид внешний такой, Ну, достойный. Я ж хочу разобрать бак, Мгм. чтобы он вот так откидывался. Ой, И я там- хотел сказать, разрезать его надо. Да, и складывать. там внутри, чтобы Кока-кола. лежали эти Кока-кола. ну, второй элемент питания для И фар, Кока-кола. Да много чего туда поворотников, можно ложить стопов, уже. И сигнал Кока-кола. тут установить. Чтобы. Офигеть, офигеть. Ну, идти регистрировать как макет, потому что по-другому никак. А, и педали мы сложим вперед две и приварим. Ну, потому что толку от них. Круто. А так Круто, круто, круто. Главное, чтобы лампочки еще горели. Тогда вообще вы. Ну, они вот катаются здесь, выкатывают по аккумулятору и нормально. До магазина техника то, что надо. Не, ну сгоняйся вот куда-то, да, на почту тоже. О, хорошо. Так базилик уже срывай листики. Суши потихоньку. Я срываю эти. Гэта мой базилік. Вот, срывать и сушить надо. Чтоб он кустом рос, надо вот ветвушку срываешь. Пенсне мою запотела. Да, кстати, уже ж можно листья на сушку. Точно, кстати, Я ж тебе говорю. Помидоры мы уже едим. Я гэта здымаў ужо. Так а грозди есть на этом твоем винограде? Ну, муравейник, клево. Ну, я скажу, что твоим растениям тут зашибись. Твоим растениям тут. О, ничего себе размеры! Я таких в магазине не видал. Это уже объели. А типа созрел уже, что ли? Ну, он местами ну, Респект. ну, он синий, так сказать, какой-то. Без косточек. Папа, вот уже Первый год гниющий. Так ягоды. ты торгуй. Так нечего тут торговать, мы сами. Он гниющий, Ты смотри. торгуй этими чубуками. А, так, блин, Смотри, ну, хоть смотри, тут ну, эти лоза не созрели, не вызрела еще. Ну, так еще ж не осень, не весна. этот? Это надо. Нет. Нарезать же надо где-то в феврале. А он без косточек. Да, он без косточек. Не, Нет, он с косточками. Как? Синий? Зеленый. Вось Без гэта костачак. там былі косткі. Я вот съел, ни одной косточки нет. Ну, пражавалі. А вот тут косточка одна. Да? В этом. Хрен пойми, что вообще. А вот была. Ну, парник достойный. А, нет. Там что Молодца. начинается. Там Молодца. самый большой куст, а там вообще нет ягод. Молодца. А вот это почти готово. Вось бацька водзе экскурсіі Вымерзает. Парятся. у цяпліцы. Ну, укрываться немножко. Шоку. Респект, Ну, я с конечно. теплицы его Я не местный, я не местный. Ты не мясцовы? Не тутэйшы хлоп. Ну, молодец. Да ты ж посмотри на свои растения, как им тут зашибись. Гэта маё рашэнне. Ну, молодец. Почти все. Хотя перцы острые, по-моему, Лева сажал. Я базилик сажал. И перцы. Базілік гэта я яго вырасціў спачатку, а потым вы яго забралі. Да, потому что тебе нельзя доверять. Молодец. Ну што, Чувствуется уровень. колькі коштуе адна экскурсія на аднаго чалавека ў вашу вёску? Чувствуется уровень. 300. 300? 300 еўра? 300 чего хочешь. 300 чаго хочу? 300 килограмм. Подсрачником. Яшчэ цяпліца. Надо полить сегодня. Не полили. Бо ты паленіўся. Да, тут надо еще полоть немножко. А хочаш есці кулячы, не ляжы ты на пячы. Вось так. Ты ведаў? Тут трускаўкі растуць, Тут маракуйя. тут маракуя. И что она, По идее, должна в этой теплице должна вызреть, если мы запустим вовремя она отопление. одного года растение? Стагоддзя. Она, ну, она как сорняк, типа, разрастается этими корнями. Не, она не многолетнее растение? Я не помню. Вроде как многолетняя, вроде как и не знаю. Так она в этом году не даст плодов никаких. Почему? Ну, раз многолетняя, ей же надо... Не, может дать Следующую? что-то. Она начала, я ее как высадил сюда, начала активно расти. Было так похуже. Бо, як кажуць, любіць маракуя беларускую зямлю. Так куда вы столько острого перца упрете? Любим. А он не снимал, потому что есть. Ну, так что я. Я тоже так думаю, когда второй начал есть. И что, тебе клубники привезти сортовой? Ремонтантный. Нет, зачем тебе ремонтантная? Я же здесь ремонтантный тоже. Ты позднюю ешь, которая до 20 августа будет носить. Вкусика. Зачем тебе ремонтантная? Ну это ж теплица, я хочу зимой, чтобы была. Зимой точно ж нет. Чего? Потом теплица. Так это ж- Световой день короткий. Куча Нет, так вопросов. здесь же ж- Опылителя нету. Подожди, здесь все будет опылитель. Зимой. Я буду опылять. Зимой. Ён пальчиками. Маракую вообще вручную опыляют, даже там, где ее выращивают. Я ж тебе не про бараку, я ж тебе про клубнику говорю. Клубника то же самое. Лист, цветочек сорвал, пошел потыркал. А покажи, где бульба расте. Будет продлен световой день. Подсвечник. Новы дэкрэт пра больш светлавога дня. Удобрения, нету годовых приростов. Ну, я смотрю, что в этом году нету почему. Глеб, смотри фокус. В прошлом году как бы воды не хватало, я налил, и всё Всё. хватало. В этом году воды полно, прироста нет. Удобрение потому что надо. Ягоду надо кормить активно. Трэба пакакаць і Ну, папісіць. продаются комплексные для Для голубики? голубики, да. Три раза за сезон. Последний раз надо кормить до 22 июня. Уже поздно, да? Потом, ну да, потому что, чтобы успела созреть древесина. Вось так бацька і атрымлівае веды. Прыходзяць, кажуць, усё не так, усё няправільна, і вось цяпер ён штосьці ведае. А жимолочку съели в этом году? Мало, но есть. Гэта бружмень. Это мне? Дай мне. Как, Глеб? Не? Ягода выбуховая. Дурніца для дурня. Ахахахахаха. Испортилась согнила или что? Я не знаю, это М. Смачно. Надо закрыть, там же ж, вода ж попадает. А, в этом Бацька, Попадает, портится. Ничего не сохнет. а ты што, дурань? Спытай чаму. Спытай чаму. Я не ел дурницу, только вам даю. Ах ты. Хочаш Где есці картошка? вумніцу. Вон сидит. Сидит. Какой Дзе бульба? Показуй. Вот, Он, я бачу, бульба. по жукам найдешь. Мужики, уже не страшно. Так должна быть хорошая картошка. Чего? А я еще не сажал, ну, чисто соломой прикинул. Прикинь. По мати. Папа прикидывает. Соломой там в этом. Вось гэта экстраны запас бульбы. Не будзе бульбы, давядзецца есці бружмень, калі вы ведаеце, што гэта дурніцы, яблыкі Картошка нормальная. і маракую. Это же старая картошка. Это камень оказался. Глядзіце, Ковыряют. ён здабывае нашу Так бульбу. где бульба? Я нечто Там, может, не не ощущаю картошки. Да я честно же говоря. не в мае посадил, а в июле. Так она уже цвела у тебя, что в июле. Где она цвела? Это ж не цвела. Вось так старыя беларусы здабываюць бульбу. Суюць руку пад салому. Это иди не топчись. Что? Думаешь, бульбу? Вон, цветет же ж еще, видишь? Ну, этот уже все. Это еще, наверное, не цвела, может быть. Не цвела. Картохи нету. А так оказалось. А так хотелось. Войска знает, что с ней сделать. Ты хочешь Да. продать наших козлов? На, А у них яйца большие? котлету. Попробуешь потом получить. Что ты стоишь, смотришь на меня. Где кран? Привезу тебе мёда. Толькі рачкі і дурачкі. Да, ты тут будешь. Привезти обратно лестницу. Вось гэтыя блогеры, як яны развітваюцца. Гляньте, с полтычка. Сам сделал? Да. Номера еще правильные на машине. Оар! Оар! Чаму оар? Што значыць оар? Оар! Разъемные. Вось у нас вось такія турысты былі. Гэта быў турыст, так? А, Покуль ён не заплаціў нам, але мы яму ўжо заплацілі. Штосьці мы недзе не так у гэтым турыстычным бізнесе зразумелі, мне здаецца. Напішыце ў каментарах, што не так. Лео, што ты баішся сваіх жа тэхналогіяў? Я вот сначала будешь жопой. Лео, не хватает рычагов, да, чтобы удерживать или что? Дык Лео, як гэта называецца? Это называется Very Bad Mobile. Кепскі мабайл. Так? Не. Не? Very Bad Mobile. Very bad mobile. І вось гэта вось ты... І вось гэта ты купіў, каб вось гэта вось зрабіць? Да, вот это вот я купил, вот это вот. А я буду на ім катацца? Ладно. Сейчас, подожди. Сейчас. Адбываецца выпрабоўванне новай мадэлі Very Bad Mobile. трактара Беларус. Колькі О, куды паехаў, вы бачыце? Аккуратнее, сломаешь 12. Гэта трактар называецца трактар Ачыжа. У нас тут велізарны завод Это по самым новейшим ачишским технологиям. найнавейшым. Все, давай. Сейчас мой пар. А я Да, я. калі скончылася паліва, то можна вось так яго цягнуць Да, я проеду. Подожди, ты уже... да бліжэйшай зарадкі. Паехаў. Зрабі кругаля! Газани! Ачыскія тэхналогіі. Немного доработали рычаги управления. Сейчас должно быть легче. Атрымліваецца, мы стварылі збрую дзеля вось гэтай. Што гэта? Леў, як гэта называецца? Вось тое... Very Bad Mobile. Не, тая штука. Гіраскутар? Да. Мы зрабілі збрую дзеля геяскутара. Отломала. Есть. Что-то треснуло.